Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. 2 сакавіка ў Беларусі пачаліся сумесныя беларуска-брытанскія вайсковыя вучэнні пад кодавай назвай «Зімовы партызан», якія працягнуцца да 14 сакавіка. У Беларусь прыехала толькі 28 марскіх пехацінцаў Великабрытаніі, але такія вучэнні адбываюцца ўпершыню. Ці звязана гэта з Брэксітам і ці раздражняюць нашыя сумесныя вучэнні Маскву, і ўвогуле пра тэму вакол войска, Мінабароны і ўсяго астатняга мы сёння і пагаворым з маім госцем у студыі, а гэта кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрей Паротнікаў. Добрый дзень, Андрей. Вітаю, Зміцер. Андрей, давайте адразу вось з гэтых вучэнняў і пачнем. Ёсць штосьці незвычайнае ў тым, што сабраліся павучыцца беларусы і брытанцы разам? Па-першае, незвычайны сам фармат мерапрыемства. Гэты фармат адбываецца ўпершыню. Увогуле, пасля 91-го года, калі на тэрыторыю Беларусі прыбываюць вайсковыя аддзелы краіны НАТО, і хачу падкрэсліць, з уласным стандартным узбраеннем. То бок такога ніколі раней не было. І ў гэтым плане гэта, можна сказаць, такая маленькая сенсацыя. Маленькая, але сенсацыя. Сенсацыя ў тым, што найперш у тым, што яны са сваім узбраеннем прыехалі? Не, сенсацыя ў тым, што яны прыехалі са сваім узбраеннем. У прынцыпе, прыехалі ў такім фармаце, таму што, давайте ўзгадаем, Беларусь вельмі працяглы час, 90-е, першую палову нават нулевых, была такім заўцятам змагаром з агрэсіўным блокам НАТО. Александр Лукашенко гатовіўся, рыхтаваўся класціся пад танкі натаўскія, каб не пусціць іх на Москву. І на выхадзе мы бачым натаўскіх марпехаў у беларускіх лесах. Гэта азначае, што змянілася нейкая такая палітыка вайсковага супрацоўніцтва ў Беларусі? Ці, можа быць, змянілася нейкае стаўленне НАТО да Беларусі? А глобальна не толькі палітыка вайсковага супрацоўніцтва беларуская, але ў прынцыпе беларуская знешняя палітыка. Ёсць пільная патрэба выбудоўвання больш шчыльных і больш, скажем так, шырых, скажем, адносінаў з краінамі захаду. І, безумоўна, захад таксама трансфармуецца. Ёсць разуменне таго, што Беларусь гэта не Расія, гэта нейкая іншая краіна, незразумела якая, незразумела, што з ёю рабіць. Ёсць сумненне, наколькі яна, маецца на ўвазе кіраўніцтва якое дабрасумленнае ў плане тых словаў, тых абавязацельстваў, якія яна на сабе бярэ, але нешта трэба зрабіць, трэба рабіць, бо гэта не Расія. І палітыка ў адносінах да Беларусі павінна адрознівацца той палітыкі, якую Захад праводзіць в адносінах да Расіі. Андрей, вот мы бачылі апошнім часам шмат дастаткова заяў ад палітыкаў высокага ўзроўня розных краін пра тое, што незалежнасць Беларусі гэта святое, кажучы словамі Лукашэнкі, што трэба рабіць усё, каб суверэнітэт Беларусі быў захаваны. Вось можна казаць, што пачатак, можа быць, такога супрацоўніцтва Беларусі і НАТО гэта нейкая рэалізацыя праекту ўзмацнення ці працы на ўзмацненне беларускага суверэнітэту? Па-першае, трэба разумець, што гэта не беларуска-натаўскія вучэнні, гэта беларуска-брытанскія вучэнні. То бок у дадзеным выпадку тут наўпроставы альянс ніяк не завязаны, але, безумоўна, Брытанія адзін з найбольш актыўных удзельнікаў. НАТО – гэта бліжэйшы еўрапейскі партнер Вашынгтону, і гэтыя двухбаковыя адносіны, яны, у прынцыпе, будуць стымуляваць трансфармацыю і шматбаковых адносінаў Беларусі з альянсам цалкам. Але ў дадзеным выпадку я б сказаў так, што мы на пачатку шляху, пакуль вельмі складана нешта вырашаць, таму што ўсё ж такі ў нас гэта год прэзідэнцкіх выбараў. І акрамя цікаўнасці да Беларусі ёсць і вельмі дакладная пазіцыя Захаду аб тым, што возврат да жорсткіх рэпрэсіўных практыкаў з боку афіцыйнага Менску, ён спыніць усё. То бок мы зараз не можам казаць аб будучыні, таму што яна ў нас не вызначана.
Ўсё будзе залежаць ад таго, што будзе у дзень выбараў, там на наступны дзень выбараў і гэтак далей. Вайскова-палітычныя адносіны гэта працяг у прынцыпе палітычных адносінаў, і яны магчымыя, шчыльнасць іх яна вызначаецца ступенню даверу паміж бакамі ў агульнапалітычных пытаннях. І ў дадзеным выпадку мы можам сказаць, што беларуская вайсковая палітыка яна ёсць закладнікам беларускай унутранняй палітыкі. Я вярнуся да першых слоў, калі я сказаў, што вайсковыя гэтыя вучэнні называюцца зімовы партызан. Калі так пайсці па шляху канспіралогіі, адразу там што-то уяўляюцца, мы тут беларусы вучымся да партызанскай, рыхтуемся да партызанскай вайны, і вось тут брытанцы нам новыя тэхналогіі вядзення такой вайны там перададуць. Усё ж такі ёсць нейкая там загадкавасць у гэтай назве і канспіралагічныя версіі можна будаваць, ці ўсё так больш версіі, безумоўна, можна будаваць, таму што ёсць разыходжанне з той тэматыкай, якая заяўлена, і з тым знешнім фонам, на якім падзеі, скажем так, адбываюцца. Па-першае, ўсё ж такі заяўлена, што гэтыя вучэнні маюць міратворчую тэматыку, але гэта такая вельмі размытая тэма, то бок што значыць міратворчая? Гэта падрыхтоўка беларускага вайсковага кантынгенту у супрацы з іншымі вайскоўцамі іншых краінаў падчас міратворчай місіі. Але зімовы партызан, што значыць тыя міратворцы былі, да. Што значыць партызан? Калі ты партызаніш, ну гэта фактычна дыверсійная вайна, так? Калі ты змагаешся супраць партызанаў, ну можна сказаць, што гэта ёсць элемент нейкай міратворчай місіі. Таму тут все так вельмі дваіста, і даволі забаўна было назіраць, як нервова адрэагавала Міністэрства абароны, калі яны давалі тлумачэнні адносна гэтых вучэнняў, яны падкрэслілі, што гэтыя вучэнні ніяк не звязаны з іншымі мерапрыемствамі баявой падрыхтоўкі войскаў, якія адбываюцца ў нашым рэгіёне. У нас зараз стартавалі Defender Europe, буйнейшыя вучэнні па перабросцы амерыканскіх войскаў Еўропы за апошнія 30 гадоў. І так вось неяк гістарычна супала, што беларуска-брытанскія вучэнні, вось гэтыя агульнанатаўскія вучэнні, яны праходзяць прыблізна ў адзін прамежак часу. То бок, мабыць, афіцыйны Менск даволі нервова гэта ўспрымае, таму што трэба неяк тлумачыць фармальна бліжэйшаму партнеру ў Маскве, што ў прынцыпе адбываецца. Наконт бліжэйшага партнёра, як у Маскве адрэагавалі? Ну, я ведаю, што афіцыйна, нібыта на афіцыйным узроўні ніякіх рэакцый не было, але у розных сацыяльных сетках, тэлеграм-каналах і гэтак далей, розныя, ну, як мы это прывыклі, ледзь што тут здарыцца, адразу там у Маскве у тэлеграм-каналах нейкі такі гвалт там пра белабандэраўцаў і ўсё. Як гэтым разам адрэагавалі? Ну, складана сказаць, як адрэагавалі гарадскія вар'яты, мабыць, як заўсёды яны паднялі вэрхал, але што тычыцца афіцыйнай рэакцыі, то яе фактычна маскоўскай не было, але можна звярнуць увагу на тое, што, па-першае, да пачатку вучэнняў адбылася сустрэча былога міністра абароны, сённяшняга старшыні Рады бяспекі з расійскім амбасадарам, і вось літаральна на днях адбылася сустрэча расійскага амбасадара ўжо з новым міністрам абароны Беларусі Хрэнінам. Таму я думаю, што, у прынцыпе, для Масквы гэтыя вучэнні не сталі неспадзяванкай, яны больш-менш разумеюць і праінфармаваныя аб фармаце і памерах гэтых вучэнняў, але, безумоўна, ну, асадачак застаўся, так? Хаця трэба сказаць, што нічога такога надзвычайнага не адбываецца, бо калі мы паглядзім, напрыклад, на адносіны Арменіі з заходнімі краінамі, адносіны Казахстана з заходнімі краінамі, то і ў плане баявой падрыхтоўкі, ў плане нейкай падгатоўкі вайсковых кадраў, яны значна больш разгалінаваныя за беларуска-заходнія сённяшнюю. Дарэчы, вось рэакцыя ў сацыяльных сетках на тэму, заяўленую намі, вот і пра што мы гаворым. Адразу адзін з карыстальнікаў чамусьці нашага эфіру ВКонтакте, который ідзе, адразу зрэагаваў так: раздайце нам оружие просто. Другі кажа: не трэба раздаваць, просто дазвольце
мець гэтае оружие кожны сам сабе набудзе і упэўнены, што прыбытак перавысіць усе чаканні. Дарэчы, вось, а ваше стаўленне, Андрэй, якое да... Ну, я прыхільнік другой папраўкі ў Канстытуцыі ЗША, лічу, што на Беларусі таксама ў грамадзянаў павінна быць права мець зброю, у тым ліку і баявую зброю. Безумоўна, не ўсім трэба яе раздаваць пад нейкія жорсткія умовы, пасля праверак, падрыхтоўкі і так далей. Але трэба разумець, што ў сённяшніх фарматах вайны, гібриднай вайны, наяўнасць вялікай колькасці ўзброеных, падрыхтаваных, патрыятычна загартаваных грамадзянаў, якія маюць сталы доступ да баявой зброі, гэта лепшы стрымліваючы фактар. Таму што ніводзін агрэсар не ведае войска, якой колькасці яго напаткае. То бок, калі афіцыйна можна падлічыць, умоўна кажучы, колькі ў войске жаўнераў, колькі іх можна быць мабілізавана там у кароткі тэрмін, то вось такія паспалітыя рушэнні, напрыклад, як гэта ў Эстоніі Кайцелі, там у іншых краінах ёсць падобныя парамілітарныя структуры, яны ёсць стрымліваючым фактарам, таму што ты не ведаеш, колькі ты сустрэнеш, 100 000 ці 200 000, а гэта вялікая розніца. Дарэчы, калі мы ўжо загаварылі там пра магчымыя агрэсіі і гэтак далей, зараз у час такіх інфармацыйных тэхналогій вельмі важную ролю у такой гібриднай вайне займае інфармацыйная менавіта вайна. І не далей як сёння ці учора вечарам, сёння, здаецца, на сайце вашым Беларусь Security Blog з'явіўся матэрыял пра інструменты расійскага ўплыву ў Беларусі. І вось калі казаць, што сапраўды эканоміка і дакладней палітыка там сканцэнтраваная там ўсё там эканомікі і далей палітыка ўсё ж таки вайсковая, яна залежыць ад унутранай палітыкі і гэтак далей. На сённяшні дзень наколькі вот вы кажаце, хто будзе бараніць Беларусь, калі вот раптам якая-нибудь агрэсія, а калі у нас тут вельмі вялікі ўплыў інфармацыйны іншых краін, той же самой России. Вот хто будзе бараніць, калі у нас вот 60% насельніцтва под уплывам расійскага тэлебачання? Вот наколькі сур'ёзна вы ўвогуле ацэньваеце гэты ўплыў і колькі ўвогуле рэсурсаў задзейнічана на інфармацыйную такую вот прачыстку мазгоў беларусаў? Ну, складана сказаць аб памеры рэсурсаў, таму што гэта ўсё ж такі ўнутраная кухня, і тут мы можам аперировать толькі... Ну, пра рэсурсы я меў на ўвазе, можа быць, не колькасць фінансаў, якія ў гэта ўліваецца, а колькі розных сайтаў, нейкіх там інфармацыйных агенцтваў, тэлевізійных каналаў, вот усё гэта, наколькі шырока увесь спектр вот этих розных СМІ ахоплівае Беларусь? Ну, тут трэба разумець дзве рэчы. Першае, што ёсць агульная расійская прапагандысцкая машына, якая, ў прынцыпе, больш-менш, прадукты якой больш-менш распаўсюджваюцца ў Беларусі свабодна. Яны збольшага арыентаваны на ўнутрырасійскую аўдыторыю, але чапляюць і беларускую. Але ўжо ёсць дзесяткі пляцовак рознага кшталту, і квазі-СМІ, і нейкія сацыяльныя сеткі, групы ў сацыяльных сетках такой расійска-цэнтрычнай тэматыкі, і гэта дзесяткі, можна сказаць, што на гэта ўжо выдаткоўваюцца $1 мільёна. Так, то бок чапляе, сапраўды чапляе, але тут трэба разумець такую рэч. Беларусам, у прынцыпе, не вельмі цікавы знешні свет. А расійская прапаганда, яна збольшага распавядае пра веліч Расіі, пра тое, што дарагі Владзімір Владзімірович зноў руліць галактыкай, і гэтак далей, гэтак далей. Таму у беларусаў спрыяццё такое: окей, Расія вялікая дзяржава, Пуцін палітык нумар 1 сусвету. Ну, а далей мы ідзем і вырашаем нейкія свае лакальныя праблемы. То бок беларусам, беларусы згодны з тым, што Крым расійскі, але пры гэтым яны нічога не гатовы рабіць дзеля таго, каб, умоўна кажучы, Расія гэты Крым утрымала. То бок гэта такое пасіўная згода, такое згодніцтва, можна сказаць. Калі заўтра тренд зменіцца і з'явіцца больш моцны інфармацыйны наратыў прапагандысцкі аб тым, што Крым, там, я не ведаю, крымска-татарскі, турэцкі, украінскі, скажуць: окей, хай будзе так. Тым не менш, вот я, да прыкладу, чытаю гэты матэрыял, пра які я ўзгадаў, вот можна зайсці на сайт Беларусь Security Blog і пачытаць таксама цікавы пералік. І
мне закранула асабліва там вот один абзац, дзе пералічваюць, дакладней, вот я цытую, частка антыбеларускіх прапагандысцкіх рэсурсаў маскіруюцца пад беларускія рэгіянальныя альбо грамадскія і пералічваюцца. І размова ідзе пра тое, што на гэтых рэсурсах працуюць не нейкія там вот боты, якія сядзяць дзесьці там у расійскіх ботавых фермах, а беларусы рэальныя там. Наколькі вот калі казаць пра інфармацыйную бяспеку, нават дактрына была прынятая адпаведная, там, наколькі спрацоўвае і чаму вот неяк супрацьдзейнічае афіцыйная ўлада ўсім гэтым вот рэсурсам? Ну, па-першае, трэба разумець, што далёка не на ўсіх працуюць беларусы. Там ёсць частка рэсурсаў, якія ўсё ж такі мадыруюцца з Расіі, ці прынамсі кантралююцца тэхнічна з Расіі. Ну, але, безумоўна, ёсць беларускі персанал, які працуе. Чаму працуе? Таму што трэба грошы. А, на жаль, неразвітасць медыйнага рынку прыводзіць да таго, што, ну, я думаю, што не мне вам распавядаць, сярод беларускіх журналістаў, асабліва ў рэгіёнах, высокае беспрацоўе. А есці хочацца кожны дзень. І за 300-400 даляраў можна сабе нават не наняць, а купіць журналіста, які будзе пісаць тое, што ты хочаш, так, як ты хочаш, і столькі, сколькі ты хочаш. А гэта вынік 25-гадовай дзейнасці беларускіх уладаў па абмежаванні свабоды медыа, якая, в сваю чаргу, прывяла да таго, што у нас гэты рынок не развіты. У нас няма куды падацца вельмі часта людзям. А якое ёсць супрацьдзеянне? Супрацьдзеянне, безумоўна, гэтаму ёсць, яно збольшага палягае ў кантролі, то бок адсочванні актыўнасцяў гэтых рэсурсаў. Ну, я думаю, што значная частка людзей, якія там працуюць, то бок я ўпэўнены, што большая частка людзей, беларусаў, якія там працуюць, скажу так паліткарэктна, працуюць не толькі там, але ў іншым месцы яны працуюць бесплатна. Ага, то есть можно сказать, что яны вот там на гэтых ресурсах антыбеларускіх працуюць па заданні беларускіх... А вось гэтага я не казал. Я удакладняю, это навадзячае пытанне. Раптам вы зараз тут... З вашага дазволу я на гэтае пытанне адказваць не буду, але я думаю, што мы все вельмі добра зразумелі сітуацыю. Таму што пакуль што выпадае так, што асноўны інструмент беларускіх уладаў гэта забароны, маніпуляцыі і кантраляванне. Тым не менш, вот я гляджу, усе гэтыя сайты цесна звязаныя з расійскім фондам «Народная дыпламатыя», Прыгожынска, РЭА, ФАН, і арганізацыямі «Русь маладая» і гэтак далей. Калі ёсць такая вот сувязь, яна ж хутчэй за ўсё таксама адсочваецца, а ўсё ж такі, наколькі беларускаму заканадаўству гэта не супярэчыць, тым больш, калі мы прымаем даверы, вот тыя тэзісы, тыя словы, якія ўжываюцца адносна гэтых рэсурсаў, антыбеларускія прапагандысцкія рэсурсы. То есть антыбеларускія, гэта ўжо нейкая дзяржаўная дзейнасць. Разумееце, у чым справа? Наша дзяржава, яна прыватызавана адной асобай. Калі, умоўна кажучы, ты не ўзгадваеш прозвішча гэтай асобы, не заклікаеш да, скажем так, рэпрыватызацыі гэтай дзяржавы, да анулявання вынікаў гэтай прыватызацыі, то, ў прынцыпе, з кропкі гледжання гэтай дзяржавы, ты, канешне, кліент праблемны, але не вельмі небяспечны, таму табе ось, не пагражае нейкі жорсткі ціск, прынамсі, на сённяшнім узроўні. Але трэба разумець, што, я скажу так, і Гітлер, і Джугашвілі, творчы псеўданім Сталін, яны ж свой час таксама былі паліцэйскімі агентамі. І тагачасная паліцыя лічыла, што яна ўсё кантралюе. А потым сітуацыя памянялася, што мы атрымалі. Таму, на самом деле, гэтая палітыка такога кантролю і маніпулявання з упэўненасцю, што мы трымаем далонь на пульсе, і мы тут можам в любы момант гэта перакрыць, гэта вельмі слізкі шлях. Каким чынам можна пісаць там пра тое, што беларуская мова была прыдуманая там где-то невядома. Польская дэфензіва. Да, хай сабе імі, што беларуская дзяржава, што і незалежная Рэспубліка Беларусь гэта нейкае міфічнае ўтварэнне і гэтак далей, але пакуль ты не пішаш там, груба кажучы, што-небудзь Лукашенко сыходзь, то можаш сабе пісаць. Атрымоўваецца, што так. Атрымоўваецца, што пакуль што так. Але зноў-такі, як мы пабачылі на справе рэгнумаўцаў, з нейкага моманту
вось гэтыя людзі, якія пішуць такія рэчы, яны могуць стаць інструментам для беларуска-расійскіх разборках. Калі афіцыйнаму Менску трэба будзе прадэманстраваць зубы, паказаць зубы, яны проста гэтых людзей вельмі жорстка пачынаюць прэсаваць, просто каб паказаць, хто ў доме гаспадары, што мы можам тут адпаведныя захады рабіць вельмі жорстка, і, ў прынцыпе, мы ў курсе ўсяго і ўсіх. Таму гэта такія танцы на мінным поле для гэтых людзей. Андрэй, я хацеў бы закрануць яшчэ пытанне вайсковай такой палітыкі. Я на пачатку тыдня у мяне быў у эфіры пасол Украіны Ігор Кізім. Мы там крыху закранулі краем зусім размову вайскова-тэхнічнага супрацоўніцтва Беларусі і Расіі, на што ён адказаў, што вот супраца ідзе, і мы там разлічваем на працяг. Тым не менш, я чытаў у вас, што нібыта ад украінцаў былі прапановы больш шырокага супрацоўніцтва, а беларускі бок нешта не асабліва імкнецца да гэтага. Насамрэч тут сітуацыя вельмі заблытаная, таму што у кожнага бока ў дадзеным выпадку свая версія. Зноў-такі давайте вернемся да прамовы Александра Лукашэнкі на форуме рэгіёнаў Беларусі і Украіны ў Жытоміры, дзе ён казаў, што яшчэ Петру Парашэнку ён прапановаў сумесныя праекты ў галіне вайсковай тэхнікі, у тым ліку ракетных тэхналогіяў, але украінскі бок адмовіўся, і беларускі бок захоўвае зацікаўленасць супрацоўніцтва з Украінай па гэтым напрамку. З іншага боку, ва Украіны ёсць свае, скажем так, прэтэнзіі да беларускага боку, ну, напрыклад, з таго, што свежыя яны дасылалі двойчы прапановы па вайскова-палітычнаму супрацоўніцтву. Ну, гэта такая традыцыйныя нейкія мерапрыемствы, якія праводзяцца кожны бок. Запрашалі нават беларускіх вайскоўцаў да ўдзелу ў нейкіх спартовых спаборніцтваў у Харкаве, падаецца, і не атрымалі нават адказу. Таму у дадзеным выпадку ўсё ж такі трэба разумець, што кожны ў дадзенай канкрэтнай сферы ён прасоўвае ўласную павестку дня і ўласны інтарэс. І можа быць такі момант, калі альбо ёсць непаразуменне гэтых інтарэсаў, альбо ёсць унутраныя плыні, якія стрымліваюць развіццё гэтага супрацоўніцтва, таму што, ну, тая ж самая Украіна, яна палітычна даволі складаная краіна у плане прыняцця рашэнняў, і вельмі часта так адбываецца, што нейкія рэчы, якія узгадняюцца, яны потым не рэалізуюцца проста таму, што тармазяцца на ніжэйшых узроўняў. Ну, і зноў-такі з беларускага боку таксама могуць быць рэчы, якія ў Украіне ўспрымаюцца як правакацыя. Мы калі з вами дамаўляліся наконт гэтага эфіра і абмяркоўвалі тэмы, якія будзем абмяркоўваць, і сказалі, ёсць цікавая тэма пра міністэрства абароны, там па бюджэтах, планах і гэтак далей. Што цікавага? Ну, цікава тое, што не так даўно, напрыканцы 19 году, быў зацверджаны план развіцця беларускага войска да 30-го году, і там прадугледжана паступовае ўзрастанне выдаткаў на нацыянальную абарону да 1,5% ад валавага ўнутранняга прадукту. Ну і што мы бачым па выніках бюджэта на 19 год у параўнанні з тым бюджэтам, які зацверджаны на 20 год. На 20 год бюджэт Міністэрства абароны скарачаецца. То бок заявы аб тым, як мы тут занепакоены ростам вайсковай напружанасці ў рэгіёне, як мы гатовы бараніць незалежнасць, што, як кажа Лукашенко, апошнюю капейку на бяспеку, гэта заява на карысць бедных. А рэальная сітуацыя, яна зусім іншая. Войска да гэтага часу застаецца, скажем так, на ўскрайку гэтага бюджэтнага пірага. Давайте ўзгадаем сітуацыю з змяненнямі заканадаўства аб тэрміновай вайсковай службе, якое выклікала шмат незадаволенасці ў грамадстве, закон об адтэрміноўках. Шмат копіяў было злоблена, і шмат, скажем так, камянёў паляцела ў Міністэрства абароны, але потым на нейкай нарадзе знімаецца міністр сельскай гаспадаркі і кажа, што не хапае маладых спецыялістаў, таму давайте неяк вызваляць іх ці іншыя фарматы вайсковай службы да іх прымяняць, і на карысць аднаго ведомства мяняецца сістэма, якую Міністэрства абароны, дарэчы, прасоўвала 5 гадоў. То бок
Мінабароны прасоўвае 5 гадоў, Міністэрства сельскай гаспадаркі за 10 хвілінаў гэта ламае. І хто ў нас тут галоўны? Куды ідзе апошняя капейка, што ў нас важнае? Атрымліваецца, што абарона краіны, пра якую казаў Лукашенко, што это адно з самых важных накірункаў, што ён там першы пойдзе ў акопы, што раздасць усім зброю, абы вот бараніць, а тут как бы бараніць, калі пытанне пра тое, што як бараніць, чым і на якім узроўні, то фінансаванне так. Войска застаецца такой сіратой вось гэтай бюджэтнай сферы, бюджэтнага пірага, а больш, скажем так, такія, як бы сказаць, шпаркія хлопцы з рэальнага сектара эканомікі, моцныя гаспадарнікі, яны фактычна і перапільваюць бюджэт і дзяржаўныя рэсурсы, не толькі фінансавыя, але і чалавечыя, на сваю карысць вельмі хутка. То есть тыя моцныя дзяржаўнікі і гаспадарнікі, якія не могуць выжыць без пастаянных дзяржаўных датацый, гэта што сельская гаспадарка, што большасць дзяржаўных прадпрыемстваў, якіх толькі уваліваюць грошы, то есть яны маюць большую вагу там у гэтых калідорах улады, чым, там, скажем, пытанне нацыянальнай бяспекі. Прынамсі, пытанне о вайсковай бяспекі, якая, перш за ўсё, арыентавана на нейкія знешнія пагрозы, яно знаходзіцца на ўскрайку. Таму мы бачым і такія выдаткі на абарону, і такія выдаткі на пераўзбраенне, і такі сацыяльны статус вайсковаслужбоўцаў, і, адпаведна, такі прэстыж вайсковай службы ў грамадстве. Слухайте, так, а гэта ж несе не толькі такую пагрозу ў тым сэнсе, што вот скарачаецца, можа там не дакупім, ну грубо кажучи, я утрырую, конечно, не дакупім яшчэ адзін танк, то, але ж гэта ідэалагічна вельмі складаная ідзе сітуацыя, таму што чым горш жывуць вайскоўцы, я маю на ўвазе афіцеры, да прыкладу, тым больш яны глядзяць у бок Расіі і на сваіх расійскіх калег, якія нібыта і так зараз кажуць пра тое, што вот у России там наши, той же самый лейтенант зарабляе у 2 разы, калі не болей, больш, чым беларускі калега. А тут пытанне нават не ў грошах, таму што ўсё ж таки я згодны з тым, што войска ідуць не за грашыма, а за нейкай ідэяй і з нейкай місіяй. А тут пытанне ў тым, што яны параўноўваюць і бачаць адносіны ўласнай дзяржавы, якую ты гатовы бараніць цаной уласнага жыцця да цябе і да тваёй арганізацыі. Калі яны бачаць, умоўна кажучы, аб'ём выдаткаў, ну, мы не будем казаць у России ці ва Украіне, гэта ваюючыя краіны. Эстонія, Латвія, Літува мільярд даляраў выдаткавала, а Беларусь менш за 700 мільёнаў. В 3 разы меншая краіна, выдаткова ў 1,5 разы больш за нас. У іх узнікае пытанне, дзеля чаго? Дзеля чаго яны гатовы пакласці жыццё? Калі гэтай дзяржаве іхнія ахвяры, ну, выпадае так, што і не патрэбныя, таму што гэтая дзяржава не імкнецца іх забяспечыць не тое, што там заробкам. Яна не імкнецца забяспечыць іх нават сродкамі, каб гэтую дзяржаву бараніць. Ну, а мы ж тут зараз расказваем пра то, што мы там ракетныя комплексы новыя свае прыдумляем, і там нешта яшчэ, там нейкія аўтаматы, патроны свае ўжо будзем вырабляць. Ну, нібыта ж вот клапоціцца, думае пра забеспячэнне, а тут... Гэта пра бізнес, гэта пра экспарт, то бок, ну, давайте параўнаем, колькі Азербайджан закупіў тых самых паланезаў, колькі закупіла беларускае войска, то бок там 1,5 ці 2 разы больш Азербайджан купіў, ці Беларусь. І ў дадзеным выпадку пытанне такое, што так, ёсць што закупіць на ўнутраннім рынку, але няма за што закупіць. Таму што цалкам, ну, тое, што на захадзе называюць research and development, так, то бок это даследаванне, распрацоўка і закупка новай тэхнікі, беларускае войска можа сабе дазволіць, ну, мільёнаў на 140 на год, улічваючы тое, што пры гэтым вельмі значную частку прыходзіцца імпартаваць з Расіі, прычым самы дарагі імпарт гэта вайсковая авіяцыя і запасныя часткі для яе. То бок гэта, ў прынцыпе, ні аб чым. Усё ж такі
да чаго вот гэтае скарачэнне можа прывесці? Ўсё ж таки, вот як у тым анекдоце, калі там гарэлка падаражэла і кажуць дзеці, там, бацька, ты будзеш меней піць? Ён кажа, не, вы будете меней есці. Так і тут. Генералы-то наўрад ці пацерпяць, што салдатам будуць мяса не дакладаць? Ці ўсё ж таки больш сур'ёзна? Не, гэта скарачэнне можа прывесці да таго, што будзе закупацца менш сучаснай тэхнікі, будзе выдаткоўвацца менш рэсурсаў на баявую падрыхтоўку, гэта значыць меншы ўзровень агульнай гатоўнасці да рэагавання нейкага. То бок дадзеным выпадку я ўсё ж таки хочу звярнуць увагу на тое, што наша дзяржава мае вельмі своеасаблівае разуменне о прыярытэтах дзяржаўных выдаткаў. А чаму сельская гаспадарка і прамысловасць? Таму што дзяржаўныя прадпрыемствы, што на вёсцы, што ў горадзе, яны кантралююць каго? Яны кантралююць людзей. Асабліва беларускай правінцыі, дзе адсотка 85-90 працоўнай сілы, яны працуюць на дзяржаву. А гэта фактычна палітычны кантроль. І гэта не пытанне пра тое, што наша ўлада вельмі клапоціцца пра беларускую вёску ці пра беларускую прамысловасць. Гэта пытанне пра тое, што людзі, якія кіруюць гэтай краінай, яны вельмі клапоцяцца пра сабе, яны хочуць кіраваць гэтай краінай як мага больш, а дзеля гэтага ім трэба кантраляваць як мага большай масы насельніцтва. Андрэй, але пагадзіцеся, калі глядзець, вот вы ўзгадалі, што сёння выбарчы год сёлета, і хто першы заўсёды галасуе? Вайсковыя часткі. Там потым далі там бальніцы, міліцыя, ну і ўсе закрытыя установы. Калі такое стаўленне дзяржавы да войска, так вайсковыя часткі могуць как-то вот і па-іншаму паставіцца да працэсу галасавання? Могуць. Мы ж не ведаем, як они прагаласавалі ў 2010 годзе. А яны ўсе прагаласавалі датэрмінова. І вынікі гэтага галасавання ўладам былі вядомы яшчэ да пачатку плошчы. А праводзіны плошчы правядзенне плошчы было ўзгадана з уладамі насамрэч. І ўсе меркавалі, што пройдзе гладка. Але чаму сцэнар не спрацаваў? Чаму? Што так спужала на той момант вышэйшае кіраўніцтва, што яны аддалі загад дзейнічаць настолькі брутальна? Чакайце, можа я прапусціў некалі гэты момант, але вот фраза пра тое, што плошча была ўзгоднена з уладамі, вот неяк вот для мяне дзіўна гучыць. Дзіўна, ну павінны былі стаяць 5 дзён, была такая спадзяванка, ну ведаеце, мабыць, вы як палітычны журналіст неаднаразова чулі гэтую гісторыю пра брусельскую квоту. Маўляў, апазіцыя, умоўна кажучы, ну, частка, скажем, апазіцыі пагадняецца з вынікамі прэзідэнцкіх выбараў, за гэта там нейкая колькасць беларускіх апазіцыйных палітыкаў трапляе па гэтак званай брусельскай квоце у наш квазіпарламент, і, адпаведна, ўсе вельмі шчаслівы. Вось гэта якраз тады была тая самая схема, то бок большасць кандыдатаў, я не могу казаць все у прэзідэнты, яны ж вялі не прэзідэнцкую кампанію насамрэч, яны вялі парламенцкую кампанію на той момант. З разлікам якраз на натрапленне, на пападанне ў гэтую брусельскую квоту. І ваше меркаванне, калі мы ўсё ж такі гэты эфір прысвяцілі войску, што што-то пайшло не так, да? Нехта пачаў галасаваць не так, як на гэта разлічвалі. Гэта проста мая версія. Безумоўна, зараз нейкіх доказаў у мяне на руках няма, але вот ёсць такія людзі, да меркавання якіх трэба прыслухоўвацца. Андрэй вот акурат такі да тых людзей, экспертаў і адносіцца, якое вельмі цікава. І ўсё ж такі на заканчэнне нашай праграмы. Гэтыя вучэнні, гэтыя, вот, можа быць, стасункі з тымі самымі брытанцамі, можа быць, там ёсць планы далейшага, можа быць, там, я не ведаю, там, амерыканцы прыедуць, ці яшчэ якія-небудзь натаўцы, можа, сведчаць пра кардынальныя нейкія вот такія змены у вайсковай палітыкі Беларусі, ці так сабе, сліганца? Гэта сведчанне эвалюцыі вайсковай палітыкі Беларусі, і гэта эвалюцыя, яна накіравана на тое, каб прызнаць і зацвердзіць Беларусь у якасці самастойнага рэгіянальнага гульца ў сферы бяспекі, так, са своеасаблівымі шчыльнымі адносінамі з Расіяй, гістарычна абумоўленымі.
але пры гэтым самастойна. Тое, што Беларусь гэта не Масква, з Беларусю трэба неяк размаўляць у іншай танальнасці і з іншай павесткай дня у адрозненне ад Масквы. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў кіраўнік аналітычнага праекту Беларусь Security Blog Андрэй Паротнікаў. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.